Палова зімы пройдзена. Можа, ў гэтым годзе грып не завітае ў нашы края? Медыкі сцвярджаюць, усё ідзе па плане. Эпідэмічны ўздым захворвання на вострыя рэспіраторныя інфекцыі прагназуецца ў звычайныя для нашай мясцовасці тэрміны студзень, сакавік. Прышчэпкі рабіць адназначна позна. Вакцинация завершена. Октябрь-ноябрь 2017 года – это месяцы, когда у нас проводилась вакцинация против гриппа. И в целом в области привито почти 530 тысяч человек. Кампаниями мы прививаем против гриппа с 2010 года. Начинали мы с 20% населения прививать. И вот последние 4 года мы прививаем 40% населения. Это больше 500 тысяч человек за год. Вакцынацыя – самы дзейсны сродак прафілактыкі грыпу. Факты сцвярджаюць, вось ужо 4 гады установы адукацыі не зачыняюцца на каранцін, а дзеці – самая ўразлівая частка насельніцтва. Прыблізна 70% хворых яны. Як правіла, малыя хварэюць цяжэй, чым дарослыя, бо сутыкаюцца з вірусам упершыню. Одна из групп с 6 месяцев до 3 лет, которые подлежат обязательным прививкам. Ну, обязательным в каком плане? То есть, если ребенок посещает уже детский сад, то прививка, конечно, нужна. Если ребенок находится дома, то, наверное, более целесообразно прививать родителей или тех лиц, которые окружают его, для того, чтобы ребеночка просто не заразили. Урачы канстатуюць, на сёння ў параўнанні з аналагічным перыядам мінулага года тых, хто захварэў, на 30% менш. Эпідсітуацыя па вострых рэспіраторных інфекцыях кантралюемая і спакойная. Говорили о страшном вирусе австралийском, так называемом. Это вирус гриппа типа H3N2. Он циркулировал у нас уже в прошлом году, то есть для нас это не новый вирус гриппа. Ожидается циркуляция его и в этом году, но мы прививались против него, в том числе есть и проэпидемичивание естественное, кто болел в прошлом году, поэтому я не думаю, что что-то сверхординарное ожидается в текущем году у нас. Свежае паветра, загартоўка, максімум гародніны, садавіны ў рацыёне, мінімум кантактаў з хворымі дапамогуць не захварэць. Ну а тым, хто не змог пазбегнуць небяспечнай інфекцыі, медыкі настойліва раяць не займацца самалячэннем і пры першых сімптомах хваробы звяртацца да спецыялістаў. І папярэджваюць, грып можа выклікаць сур'ёзныя ускладненні.